Па інфармацыі Белгідрамета, 22 лютага надвор'е будуць вызначаць франтальныя падзелы і цёплыя паветраныя масы. Месцамі парывісты вецер, туман, галалёд, на дарогах галалёдзіца. У Брэсце мокры снег, дождж, уначы -5, удзень +2. У Гродні мокры снег, дождж, уначы -4, удзень 1 цяпла. У Віцебску снег, мокры снег, уначы -8, удзень -1. У Магілёве уначы 10 марозу, удзень -2, мокры снег. У Гомелі уначы -12, удзень -1, мокры снег, дождж. У Мінску уначы 8 марозу, удзень каля 0, мокры снег, дождж. У бліжэйшыя дні ў сталіцы часам ападкі, мокры снег і дождж. У панядзелак +1, у аўторак каля 0. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве -3, Вільнюсе +1, Варшаве 2 цяпла, у Кіеве 2 ніжэй за 0. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы +12, Вене і Берліне +8, Рыме 16 вышэй за 0.